чистий герой, патріот без загани, воював, заховав сумління, не піддався, був прихильником визволення селянів, демократ. Ён з'являється одним з самых слинних білорусов. Особа гэтага мужнага патріота бацькаўшчыны вядомая шырока па ўсім свеце. Ягоным імем названыя вуліцы многіх гарадоў Польшчы, горад у штаце Місісіпі і востраў у штаце Аляска, а таксама адна станцыя нью-йоркскага метрапалітэну. Лёс звязаў у ягонай асобе гісторыю не толькі асобных народаў, цэлых кантынентаў. А пачынаўся гэты доўгі шлях на берасцейскай зямлі 4 лютага 1746 года. Дакладна невядома, дзе маленькі Андрэй Тадэуш упершыню пабачыў свет. У маёнтку Сяхновічы, што паблізу Жабінкі, альбо ў маёнтку Мірачоўшчына недалёка ад мястэчка Косава і Івацэвічаў. А вось дзіцячыя гады будучага змагара за свабоду бацькаўшчыны прайшлі ў Мірачоўшчыне. З 9 гадоў хлопчыка аддалі на навучанне ў школу манаскага ордэна піяраў у мястэчку Любішаў Пінскага павета. Там на протягу 5 гадоў Андрэй Тадэуш спостигаў латинскую, польскую, французскую и немецкую мову, а таксама математику и историю. И вось приспеў час вылететь с батьковского гнезда. 19-гадовы шляхтич накіроўваецца у Варшаву. У столице Речи Посполитой ён поступае у варшавский кадетский корпус рыцарской школы, найлепшую войсковую школу державы, шефом якой был сам король и великий князь. За годы навучання Андрей Тадеуш Костюшка становится одним из найлепших кадетов и отрымливая звание харужа. За тое, што кадэт Касцюшка часта ухіляўся ад вялікасветскіх забаваў, а з вялікай упартасцю займаўся навукамі і вёў амаль спартанскі лад жыцця, ён атрымаў ад іншых навучэнцаў мянушку швед. З мэтай далейшага ўдасканалення ведаў здольны кадэт быў накіраваны ў Францыю. За гады, праведзеныя ў Парыжы, Андрэй Тадэуш Касцюшка не толькі спасцігаў таямніцы ваеннай архітэктуры, але знаёміўся з працамі французскіх асветнікаў і найперш знакамітага Русо. А менавіта ў той час шляхціч зразумеў, што яго радзіме патрэбна новае, справядлівае грамадства і новы рэспубліканскі лад, свабода, роўнасць і братэрства. Аднак па вяртанні на радзіму Андрэя Тадэуша Касцюшку чакала поўнае расчараванне. Пасля першага падзелу Рэчы Паспалітай войска было скарочана, і месца ў ім шляхцічу не знайшлося. І тады ён выпраўляецца далёка ад роднай зямлі ў Амерыку. У жніўні 1776 года Андрэй Тадэуш Касцюшка прыбывае ў Амерыку і праз 2 месяцы ўжо знаходзіцца ў складзе амерыканскага войска ў званні палкоўніка. Самае каштоўнае, што мог прапанаваць Касцюшка амерыканскім патрыётам, якія змагаліся за незалежнасць ад Вялікабрытаніі, свае веды ваеннага інжынера. Неўзабаве ён ужо кіраваў умацаваннем берагоў Гудзона і будаўніцтвам фартыфікацыі Уэст-Пойнт, а таксама распрацоўваў план абароны Філадельфіі, тагачаснай сталіцы Злучаных Штатаў Амерыкі. У 1777 годзе змагары за незалежнасць атрымалі над ангельцамі бліскучую перамогу пад Саратогай, якая прывяла да афіцыйнага прызнання Злучаных Штатаў Амерыкі. А на думку сучасных амерыканскіх гісторыкаў, за рукою гэтай перамогі сталі непрыступныя фартыфікацыйныя збудаванні
узведенная поводле проекту инженера-полковника Тадеуса Касцюски. За выдатные заслуги Конгресс США 13 кастрычника 1783 года надал Андрею Тадеушу Касцюшку звание бригадного генерала. А с рук будущего президента Джорджа Вашингтона наш земляк отримал особистый подарунок – пару пистолетов. Позднее у своем тестаменте Тадеус Касцюшка передаст всю свою американскую майомость доброму сябру Томасу Джефферсону, автору Декларации Незалежности США, доручился выкористать отриманные сродки на выкуп рабов. За 7 годов, что провел Касцюшка у Америцы, он добился славы и гонорового громадянства. Отримливал пожитьевую пенсию, имел свой земельный надел. Он мог застаться в Украине, для якой зробил вельми шмат, и якая была удячная ему. Але, напевно, у соправдных патриотов не может быть иншей родимы, а проч той, где яны пришли у гэты свет. И Касцюшка вырашая вернуться в Речь Посполитую, у невядомость и безладдя магнатской анархии своей шматпокутной батьковщины.